У Беларусі з аднаго боку працягваюць знішчаць все беларускае, а з другога ў чарговы раз анансуюць масавы завоз працоўных мігрантаў. Цяпер ужо з Узбекістану. Яшчэ одна праблема гэта гэтая інтэграцыя тых, хто прыехаў у беларускае грамадства. Усе мы, канешне, так нас перадзёргвае прыслове інтэграцыя. У першую чаргу уяўляем сабе, хтосьці даўно, скажем, хтосьці недаўна, бо гэта асацыюецца у нас з бюрократычнымі коламі, но насамрэч інтэграцыя гэта больш істотная з'ява, калі ты робішся фактычна часткай новага грамадства. Беларусь усё ж такі, дзіўна, што прапаганда афіцыйная гэта не прыгадала, мае досвед такой інтэграцыі. Гэта і юдэі, гэта татары, і прычым мы бачым, што у выніку быў знойдзены механізм, калі ішло ўзаемнае ўзбагачэнне культураў. Не было вялікіх канфліктаў, было гэтае ўзаемнае ўзбагачэнне. І тут добра было б, калі гэтая праблема працоўнай сілы, з якой сутыкаюцца шмат якія краіны, яна бы не прывяла да разбурэння нацыяў, не разбурэння ідэнтычнасцяў, а прывяла да ўзаемнага абагачэння. А з гэтым праблема, бо трэба ведаць, з кем вы маеце справу. Я не думаю, што гэта пойдзе ў тым самым накірунку і будзе ўзбагачаць сапраўды беларускую нацыю, якую мы бачым з іншага боку, улады самыя вынішчаюць. Хачу прывесці прыклад. Падчас другой сусветнай вайны Нямецчына запрашала да сябе турэцкіх гастарбайтараў. Таксама не хапала, ведаеце, працоўных рук, таму што людзей загналі на фронт. Ведаеце, Расія, канешне, вялікая, але таксама мы бачым, што там пачынаюцца праблемы, пачынаюцца ад таго, што, ведаеце, все чакаюць мабілізацыю, якая будзе поўнай, ўжо зараз людзі там ратуюцца як могуць ад таго, каб іх не схапілі. Так што сітуацыя насамрэч вельмі складаная, і я не думаю, што гэта той выпадак, пра які Еўген, ты кажаш, што штосьці гэта можна... Працягну крыху. Тут якраз уступае ў дзеянне тая самая місія, якую мы пазначылі для беларусаў на пачатку нашай сустрэчы, што гэта задача беларусаў паказаць тым жа узбекам, што яны прыехалі не ў Расію, яны прыехалі не на пустое месца, яны прыехалі ў краіну з багатымі культурнымі традыцыямі, з багатай гісторыяй, бо зноўку я узбецкія сеціва пачытаў сацыяльныя, там пішуць крышачку звысака, што у нас тысячагадовыя гарады, у Беларусі гэтага няма. Маюць рацыю, там, канешне, культура больш старажытная, но задача беларусаў паказаць, што беларусы ёсць. І зноўку пачаць з таго, што вучыць узбекаў у беларускай мове. Гэта задача выканальная, у мяне былі студэнты з Узбекістану, яны цудоўна валодавалі хаця б беларускім этыкетам. Так, павітацца, паразмаўляць з людзьмі. І гэта было б вельмі добра, бо такія мігранты разбуральнымі будуць, катастрафічна разбуральнымі, толькі тады, калі няма гэтага нашага моцнага нацыянальнага культурнага падмурку. Лукашенко, канешне, робіць усё, каб гэтага не было. Дык у гэтым і задача беларусаў. Яна не простая, але яна выканальная. На гэтым захаваць. І не проста захаваць, прыўмножыць. Калі узбекі будуць пячы свае традыцыйныя лепёшкі з бульбы, гэта будзе ўзаемнае ўзбагачэнне культураў.